Роля Святого Духа у справе становления церкви. Усе згодны, і ўсе мы ведаем, што Святой Дух грае галоўную ролю у дзеле становления церкви. Але у меня пытанне, як выглядае гэтая роля? Як выглядае роля Святого Духа в гэтай справе? Розныя церквы по-рознаму бачаць яе. Тое, што Святы Дух робіць для становлення церквы. Больш за то, у шматлікіх церквах ролю Святого Духа успрымаюць зусім не так, як яе бачылі Ісус Христос і апостолы. А што і як бачыць, скажам, яе апостол Павел? Эфесцаў, это ў перакладзе Бокуна, з 3 раздзелу. Дзеля гэтага, піша апостол Павел, «Схіляю мои колени перед Богом, Айцом, Господа нашего Ісуса Христа, ад якога мае назову усякае бацькоўства ў небе і на зямлі, каб ён даў вам паводле багацця славы сваёй сілай умацавацца праз Духа Ягонага, праз Духа Святога, ва внутраным чалавеку. Каб Христос пасяліўся праз веру ў сэрцах вашых. Каб Христос пасяліўся праз веру ў сэрцах вашых. Каб вы, укараніўшыся і умацаваўшыся у любові, здолелі сцяміць разам з усімі святымі, што ёсць шырыня і даўжыня, глыбіня і вышыня, і зразумець любоў Божую Христовую, якая вышэй за разумение, каб вам напоўніцца ўсёй поўняй Божаю. Гэта малітва апостола Паўла. І мы бачым, што ён схіляе калені перад Айцом Господа нашего Ісуса Христа. І ён моліць. Аб чым ён моліць? А моліць ён аб тым, каб ён, Айцец, даў вам умацавацца сілаю Духа Святога. Чаму? І дзеля чаго? Каб Христос пасяліўся в сэрцах вашых. Каб Христос пасяліўся в сэрцах ваших. Мэта працы Святого Духа, каб Христос пасяліўся в сэрцах ваших. Гэта галоўная і асноўная мэта працы Святого Духа. І вы ведаеце, што тут мы не бачым аніводнага слова пра вогненныя языкі, быццам бы вогненныя, і пра іншыя мовы. Про другие языки. Другие языки тогда. Іншыя мовы. Праца Святого Духа ў чым? Каб пасяліцца ва внутраным чалавеку каму? Христу. Гэта галоўнае у сэрцах вашых. Каб вы напоўніліся поўняю Божаю. Хрысціяне за апошнія стагоддзі навыдумывалі столькі казак і баек пра дзеянні Святога Духа, што аж дзіву даешся. Вяршыня баек – гэта дэманізм у церквах. Павел казаў, шаленства у церквах. Шаленства. Скажыце, калі ласка, няўжо кіданне на зямлю ці на падлогу у канвульсіях, з пенай у роце, з якога выходзяць нейкія гукі, няўжо гэта і ёсць праца Духа Святога? Чамусьці апостол Павел забыўся сказаць пра гэта? І Христос забыўся сказаць пра гэта? А людзі памятаюць. Чаму яны памятаюць? Таму што гэта прыйшло з поўдня,
ад дзервішай. На поўначы гэта шаманы. А чаму гэта ўсё адбылося? А таму, што няма было калі адкрыць пісанне. Недасуг было адкрыць пісанне. Няма было калі. А я прапаную адкрыць пісанне. Адкрыць пісанне і паглядзець, што Слова Божае кажа пра гэта. Яна, 16 раздзел. «І ён, прыйшоўшы, будзе дакараць свет у грэху, праведнасці і судзе». Хто ён? Гэта словы Хрыста, збаўцы нашага. А гаворкай ідзе пра Святога Духа. Христос кажа, што прыйшоў час яму адысці, быць пакарану, укрыжавану, потым ён уваскрэсне на трэці дзень, узойдзець на нябёсы, а з нябёсаў сыдзе на зямлю Святы Дух. І вось, ён не будзе кідаць людзей на падлогу, на зямлю, не будзе прымушаць іх маўляць іншымі мовамі, а будзе дакараць свет у грэху, праведнасці і судзе. В якім грэху? А далей ідзе расшыфровка. Христос тлумачыць нам. І ён, прыйшоўшы, будзе дакараць. А яшчэ пераклад гэтага слова можа быць пераконваць, аблічаць. Але ён будзе дакараць і пераконваць свет. У чым? У тым, у грэху, першае, што не вераць у мяне. Калі мы чытаем пра грэх, грэх, і пачынаем думаць, вось, я гэта зрабіў, тое, сёе, 5-е, 10-е. А Христос пачынае з гэтага не верыць у мяне. А ўсё астатняе не мае аніякай ролі. Зусім. Таму што галоўны грэх не верыць у Хрыста. Не верыць у Хрыста. І Дух Святы, калі прыйдзе на гэтую зямлю, будзе пераконваць свет у тым, што ён, Ісус, Месія, у грэху, што не верыць у мяне. Калі прыйдзе Святы Дух, ён будзе пераконваць свет у тым, што Ісус ёсць збаўца. Збаўца ад граху будзе пераконваць. Будзе пераконваць, што Ісус ёсць Месія, пра якое пісалі у Пісанні прарокі. А так і здарылася насамрэч. І брат Валерый чытаў урывак перад малітвай аб тым, як усё адбылося. Калі мы гаворым пра сёмуху, гэта выпадкова, што сёння я рыхтаваўся да гэтай казані. Нічога не бывае выпадковым, но ў ніякім сэнсе я і ў мыслях не было святкаваць праваслаўную сёмуху і з гэтай казані. Так выйшла. Выведаў пра гэта толькі калі ўжо апынуўся ў царкве. Канешне, людзі у большасці сваёй не верылі, што Ісус ёсць Месія, што ён збаўца, не верылі. Канешне, іх цікавілі цуды, якія ён рабіў. Іх вельмі цікавілі гэтыя цуды, якія ён рабіў. Яны прымалі ад яго дапамогу з радасцю. Але урэшце рэшт запатрабавалі яго на ўкрыжаванне. У той самы дзень, калі яны крычалі: «Укрыжуй яго! Укрыжуй яго!» А гэта былі тыя ж самыя людзі, якія тыдзень да гэтага, 7 дзён да гэтага, 5 дзён да гэтага прасілі, пасцілалі перад ім на дарозе адзенне сваё.
а іншыя рэзалі галіны з дрэў і пасцілалі на дарозе, а потым укрыжуй яго. Укрыжуй яго. Яны адрынулі Месію. Яны адрынулі Хрыста. Але калі сышоў Святы Дух, адбылося тое, пра што гаварыў Христос у дзень Пятидесятницы. І што адбылося? Апостол Пётр прамовіў грандыозную казань. І 3000 чалавек, 3000 чалавек тых, якія крычалі «Укрыжуй яго, укрыжуй яго», навярнуліся да Господа. Яны былі перакананы ўжо Святым Духам у тым, што Ісус ёсць Месія. Гэта праца Святога Духа. Не тое, што гаварылі іншымі мовамі, гэта была азнака. Толькі азнака. А вогненыя языкі быццам бы вогненыя. Насамрэч і не вогненыя, а толькі быццам вогненыя. Але калі мы гаворым пра сёмуху, што ў нашай памяці ўсплывае? Гэтыя языкі вогненыя, ну і іншыя мовы. А Христос папярэджваў, Дух будзе дакараць свет у грэху, што не верыць у мяне. У кнізе «Дзея святых апостолаў» апавядаецца, што слухачы казні былі пранізаны наскрозь, працяты, пранзены у самае сэрца. Хто пранзіў? Дух Святы. Конечно, Святой Дух зрабіў гэтае у самае сэрца. Яны пачалі крычаць: што нам рабіць? Што нам рабіць? Гэта тыя, што крычалі: укрыжуй яго, укрыжуй яго. А цяпер не ведаюць, што ім рабіць. І ў гэтым роля Святога Духа пераканаць. Пераканаць свет у тым, што Ісус ёсць Месіяй. Не прымусіць балбатаць на іншых мовах, а пераканаць, што Он ёсць збаўца. І ведаеце што? Ён пераканаў, переубедил 3000 чалавек. І у грахе яны паверылі, што Ісус ёсць збаўца. І Ён працягвае рабіць гэтае. На працягу 2000 гадоў. Зноў і зноў. Зноў і зноў. І будзе рабіць на працягу ўсей гісторыі свету і царквы, пакуль Бог не знішчыць гэты свет. А чаму габрэйскія святары не верылі у тое, што Ісус ёсць Месіяй? Яны штодзённа чыталі Пісанне. А там былі ўсе прароцтва, усе падрабязнасці пра Месію, якім ён будзе, што ён будзе рабіць, чаго ён дасягне, і нават дзе ён народзіцца. Усё гэта было. Усё гэта было. Тым не менш, яны адрынулі Хрыста. У іх было шмат інфармацыі, але яны адрынулі яго. І вось чаму. Ён Месія, які прыйшоў дараваць грахі
грешников. А мы кто? А мы святые, а мы начальники, а мы святары, а мы гэтак и гэтак и гэтак далей. Хіба вы не ведаете, что мы выдатные люди, мы лидеры? Бог нас шанует. Яны были настолько самоупевнены и самоправедные, что не могли убачить граховности своей и не хотели бачить. Не хотели бачить, что Христос пришел позбавить людей от грахов ихних. Яны были занадто гонорливые, каб убачыць, што ім патрэбна дараванне грахоў. Але Дух Святы працуе ў сэрцах людзей. І тое, што адбылося ў дзень Пясятніцы, сведчыць пра гэтае, як моцна гэта адбываецца. Тут 3000 чалавек, праз пару дзён 5000 чалавек. У той ці іншай ступені Святы Дух працуе ў кожным сэрцы. У сэрцы кожнага чалавека, дзе б ён не нарадзіўся. І пра гэта кажа Ян. Было слова праўдзівае, якое прасвятляе ўсякага чалавека, што прыходзіць у свет. Прасвятляе ўсякага чалавека, усякага, не толькі выбраных, усякага чалавека, што прыходзіць у свет. Да, был свет истины, который просвещает всякого человека, приходящего в мир. Святый Дух докранается кожнага у тій ці іншай ступені. І, мабыць, сёння ён дакранаецца кагосьці з вас. Але яго вельмі часто откидываюсь. Мабыць, і сёння хтосьці жадае адкінуць Хрыста. Менавіта пра гэта Павел кажа: духа не угашайце. А чаму гэтыя словы прырапляюць да крытыку іншых моваў? Я не ведаю. Духа не угашайце. Дух працуе ў сэрцах людзей. Кожных. Хто-то адштурхне яго, адчапіся ад мяне, а хтосьці прыме. І, магчыма, як гэта адбылося з вамі, ён усё ж такі пераканае шмат каго ў гэтым. У тым, што ён грэшнік перад Богам. У тым, што ён грэшнік тым, што не верыць у Хрыста, збаўцу. І што мы робім у адказ, калі чуем гэты голас? Ці навяртаемся да яго, ці адкідваем, ці прымаем, ці загашаем дух. Секрет адкрыю. Калі ты выбраны, ты яго не загасіш. Калі ты выбраны, ты яго не загасіш. Паслухай голас Божий. Колькі разоў да майго навяртання я чуў гэты голас: прымі Хрыста, прымі Хрыста. І колькі разоў я адмахиваўся ад гэтага: адыдзе, не замінай жыць. І вось аднойчы, раніцай, зусім нядобрай, як мне здавалася, у жудасным настроі, а я быў у гасцях. Жыць не хацелася жутка. Выйшаў на кухню, кавы ці што.
Нямытые кубки, крошки на столе, смецце, мухи ползают. И маленькая такая брошюрка с пачек запалок, с коробочку спичек. Такая маленькая, белая, с зелеными литерами. Евангелие от Иоанна. Колькі разоў да гэтага я чытал гэта Евангелие. Голос внутренний казаў: «Открый». Я спробовал отмахнуться. «Открый, читай». То была российская мова. Вначале было слово, и слово было у Бога, и слово было Бог. Оно вначале было у Бога, все через него начало быть, и без него ничто не начало быть, что начало быть. Ведаеце, чым все гэта скончылася? А вось, я стою перед вами и проповедую моц Святого Духа. Вось, гэта праца Святого Духа. А не было аніякага падзення на падлогу, а не было аніякай трасучкі. Іншых моў таксама не было. Ён пераканаў мяне, што Ісус ёсць збаўца. Ён, прыйшоўшы, будзе дакараць, пераконваць, як мы сказалі, ёсць і іншы пераклад, свет у грэху, праведнасці і суддзе. У праведнасці, пераконваць у праведнасці. І што гэта за праведнасць? Таксама вельмі сур'ёзная тэма і патрэбная, таму што большасць хрысціян у свеце не разумеюць вучэнне аб праведнасці. Праваслаўнай царкве амаль што 100%. У каталіцкам касцёле таксама. Большасць пратэстантаў не разумеюць вучэнне аб праведнасці, аб якім Христос тут кажа. Паглядзіце, Ён кажа у праведнасці, што я да Айца майго іду і ўжо не ўбачыце мяне. У праведнасці, што я іду да Айца. Прычым тут праведнасць і я іду да Айца. А пры тым, што нашай уласнай праведнасці няма. Христос ідзе да Айца, каб здабыць для нас гэтую праведнасць. Не, яна існавала, яна была. Ён ідзе на Галгофу для таго, каб здабыць запаведне ад грахоў, так, крывёю амыты мы ад грахоў праз веру. Але гэта не ўсё. Ён ідзе, каб даць вам сваю праведнасць. Каб яна была залічана вам па веры. Таму і кажа, іду да Айца, і ўжо не ўбачыце мяне. Вось так. А наша праведнасць гэта нішто. Паглядзіце, калі кажам, што мы, то не маем грэху, падманваем саміх сябе, і правды няма ў нас. Грэх ёсць. Калі кажам, што мы не грашым, робім хлусам яго, Бога. Мы грашым. Мы грашым. І нам грахі дараваны. А праведнасці няма. Таму Христос ідзе на Галгофу, каб ягоная праведнасць магла была залічана нам па веры. Не з уласнай праведнасцю мы прыходзім стаім перад Айцом, і сёння таксама, але з праведнасцю Христа. Алілуя, слава Яму за гэта. Праведнасць, якая, што я да Айца іду, і ўжо не ўбачыце мяне. А суддзе, трэці момант, што князь свету гэтага асуджаны. Князь века гэтага ўжо асуджаны.
На Галгофе, калі Христос сказал «свершилось», вельмі жорсткія словы, што князь свету гэтага асуджаны, ўжо асуджаны. Не веруючы ў Хрыста, у ягоную праведнасць, я хочу сказаць, што іхні князь свету, д'ябал, але гэта збіты лётчык. Збіты лётчык. Абломкі ягонага самалёта, летака, ужо на зямлі. Можа, мне базу некую трапілі, не ведаю. Але есть людзі, якія думаюць, што моц князя гэтага свету чагосьці вартая. А як памыляюцца тыя, што ідуць за сатаной, сатаніста, сатана. Сатана ваш збіты лётчык, ужо асуджаны, ужо. А наш цар цароў кіруе гэтым светам. І мы ведаем добра, што тым, хто любіць Бога, хто пакліканы па ягонай пастанове, ім усё спрыяе на добрае. Усё спрыяе на добрае. І гэта вам, дарагія браты і сёстры. Алілуя! Слава нашаму Богу, Айцу, Сыну, Святому Духу. Амен.